Добрый день. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую. Шановні делегати, поважані сябри, шановні запрошені гості. 10-й з'езд Могилевского районного комитета громады вучняў 9 А класса объявляется открытым. Шановні делегаты, дозвольте мне выступить с невеликой промовой. Шановні делегаты, на 10-й по ліку з'езд Могилевского районного комитета громады прибыло 4 делегаты. Сегодня на сходе основной задачей повинна стать падрыхтоўка до 18-го з'езда об'яднання, что мусіць адбыцца ў канцы чэрвеня менавіта ў гэтым будынку. Таму асаблівая увага да падрыхтоўкі і правядзення агульнаарганізацыйнага схода патрабуецца з боку чальцоў Могилевского районного комитета. Сегодня на сходе мы повинны проголосовать по пункте у повестцы дня об падрыхтоўцы до 18-го схода громады вучняў. Ён прадугледжвае правядзенне урачыстага мітынга, падрыхтоўку дакладу райкамаўцаў і іншыя меры. Сюды, у вёску Миколаевка 2, будуць запрошаны і чальцы Мінскага гарадскога камітэта і будзе зладжана дастаўка дэлегатаў з Мінска. Я спадзяюся, шановныя чальцы райкама, што вы годна і урачыста сустрэнеце вучняў 9 класа, каб захаваць сувязі ўнутры грамады, працаваць разам усёй грамадой вучняў на карысць арганізацыі, рабіць яе ўсё больш папулярнай і моцнай. Идеи Марусик поздам, это вишня команда. Идеи Марусик поздам, это вишня команда. Идеи Марусик поздам, это вишня команда. Дякую. Поважаныя дэлегаты, дазвольце мне пачаць працу па павестцы дня сённяшняга схода. Першае, аб падрыхтоўцы да 18-го з'езда грамады вучняў. Калі ні ў кого няма заўваг ці прапаноў, тады прашу працаваць па павестцы дня. У павестцы дня у пункце аб падрыхтоўцы да 18-го схода значацца наступныя пункты. Гэта першае правядзенне урачыстага мітынга, другое падрыхтоўка дакладу райкамаўцаў і трэцяе выраб спецыяльных плакатаў і гэтак далей. Прашу галасаваць. Хто за, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякую. Другое. Абранне старшыні Могилевского районного комитета громады вучняў 9 А класса. Паважаныя дэлегаты, дазвольце прапанаваць на гэтую пасаду кандыдатуру чальца прэзідыума грамады Даніла Вячеславовича Максакова. Паважаныя дэлегаты, прашу галасаваць за кандыдатуру Даніла Максакова на пасаду старшыні МРК. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Одиноголосно. Дякую. Даніл Вячеславович Максаков одиноголосно обраны старшинем Могилевского районного комитета. Героизм громады, идеи победы молоды. Героизм громады, идеи победы молоды. Героизм громады, идеи победы молоды. Дякую. Поважаныя делегаты, дозвольте мне выступить с промовой на закрытии 10-го съезда Могилевского районного комитета. Поважаныя делегаты, шановныя запрошеныя гости, шановныя сябры.
10-й з'езд Магілёўскага районного камітэта зацвердзіў падрыхтоўку да правядзення 18-го з'езда грамады у Магілёўскім раённым камітэце. Гэтым крокам мы падкрэслім асаблівую значнасць і чальцоў Магілёўскага районного камітэта, і самого камітэта ў развіцці грамады. Мы падкрэслім, што і райкамаўцы, усе прысутныя, што здесь знаходзяцца, усе людзі, якія здесь знаходзяцца, яны маюць магчымасць дапамагчы нашай грамадзе, яны маюць магчымасць і далей развіваць наше аб'яднанне правядзеннем такіх сходаў, мітынгаў і мерапрыемстваў і гэтак далей. Адзінае, што трэба паказаць, што Магілёўскі районны камітэт не з'яўляецца нейкім прыдаткам у грамадзе. Ён таксама ідзе разам з 9 класам, разам з Мінскім гарадскім камітэтам да пабудавання школьнай дэмакратыі, і разам яны ідуць з агульнымі меркаваннямі, з агульнымі патрабаваннямі, якія мы павінны выканаць. Дзякуй за увагу.